Душі
Божої ласки починаем разважание над мукой нашего Пана Иисуса Христа. Ахвяруем Его Небесному Отцу на прославление и хвалу Его наибольской величи, покорно дякуючи за великую и надзвичайную любовь до человечества, за то, что спаслал своего Сына, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крыжи. Гэтае разважанне ахвяруем так само дзеля ушанавання Найсвятейшей Панны Марыі, Маці Болесной Божого Сына, а так само на ушанавання святого Юзефа і тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У першай частцы будем разважаць аб тым, што Пан Jesús выцерпеў у час ад малітвы ў садзе Аліўны ажно да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя зневагі Пана, якія ён за нас цярпеў, будем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі касцёл, за святого Айца і за ўсё духавенства, а таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх няверных, каб Пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Плач души над покутами Иисуса. Jezu, miły Panie, Jezu,
Молимся. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинул нам успамін своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, які живеш и володариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Веселіся, Єрусалим, збярыцеся ўсе, хто любіць яго. Радуйцеся вы, хто быў засмучаны. Цешцеся і чэрпайце з крыніцы вашага суцяшэння. Гэтыя словы чуем мы ў касцёле ў чацвёртую нядзелю Вялікага посту, якая называецца нядзеляй радасці. Радасці з таго, што набліжаецца дзень нашага збаўлення. Радасці з таго, што Божая міласэрнасць большая за людскую грахоўнасць і слабасць. Радасці з таго, што Пан Бог адкрые сэрца для кожнага, хто прыйдзе да яго з пакаяннем і са сваімі грахамі. Слова Божае, якое сёння пачуем, гэта пярліна біблейскай літаратуры, прыпавесць пра марнатраўнага сына ці міласэрнага айца. Няхай кожны з нас знойдзе там сваё месца, але таксама тутай пры алтары Хрыста, каб пазволіць напоўніць сябе Божай ласкаю і Божай любоўю. Перапросім добрага Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам прыступіць да святых таямніцаў. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны, и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. У этой Евхаристии молюсь об Божьем благословении, об всех потребных ласках, дарах Духа Святого для Максима з нагоди дня народження. Боже, Ты праз Своего Сына спрадвечное Слово, яднаешь с собою род человечий. Дай просим, каб со шчырою отданностью и с живою верой люд християнский шел насустрач великодным святам. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Єзуса Навіна. У ті дні Пан сказав Єзусу Навіну: «Сьогодні зняв я з вас ганьбу єгипетську». І розбили сини Ізраїля лагер у Галгаті, і увечері на 14-й день місяця яны святкавалі Пасху на Єрихонській раўніне. І на другі день Пасхи ели з плодов гэтай зямлі, праснакі і пражанае зерне ў гэты ж дзень.
а манна перастала падаць на другі дзень пасля таго, як яны сталі есці з пладоў зямлі. І не было больш манны ў сыноў Ізраіля, і елі яны ў гэты год плён зямлі ханаанскай. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благословлять буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і уратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, коли кто у Христе, то и новое створение. Давнее минуло, вось сталося новое. А ўсё от Бога, які праз Езуса Христа поєднав нас з собою і дав нам служення поєднання, тому що Бог у Христе поєднав з собою світ, не зважаючи на грехи людей і даючи нам слово поєднання. Тому от ім'я Христа ми з'являємося посланцями якби самого Бога, який закликає праз нас. От ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведаў граху, Ён учинив грахом замест нас, каб мы у ім сталіся справедливостью Божией. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Устану и пойду до батьки моего и скажу ему: Отче, я сгрешил супроть неба и перед Тобою. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки.
У той час набліжаліся да Езуса усе мытнікі і грэшнікі, каб слухаць яго. А фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы: «Ён прымае грэшнікаў і есць з імі». Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: «У аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: «Ойча, дай належную мне частку маёмасці». І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край. І там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі. І ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго з жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў у бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне як аднаго з наймітаў тваіх». І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся. І пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго, і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі. І калі вяртаючыся падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся: «Што гэта такое?» Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў увайсці. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго. Але ён адказаў бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа сказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба з таго, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Ад імя Хрыста просім, паяднайцеся з Богам. Бо таго, хто не ведаў граху, ён учыніў грахом замест нас, каб мы ў ім сталіся Божай справядлівасцю. Мілаваныя браты і сёстры, Вялікі пост ужо 4-й тыдзень запрашае нас, каб мы спаглядалі напрыканцы гэтага посту на тое свята, да якога рыхтуемся. У тэксце арыгінальным слова «уваскрасення» гучыць менавіта ўжо ў гэтым Евангеліі, якое мы пачулі. Гэты брат твой быў мёртвы і уваскрос, ажыў. Гэта тое самае слова, якое евангеліст Лука ўжывае, апісваючы з мёртвых паўстанне Езуса Хрыста. Змест Божага слова вучыць нас, да чаго мы маем імкнуцца і што мы маем перажыць і святкаваць
у сваім сэрцы. Прыпавесць, пра якую паказвае нам касцёл, гэта прыпавесць пра 3 сэрцы. 3 любові, которые існуюць у адным доме. У доме айца для кожнага сына ёсць месца. Кожны важны і патрэбны. Хочам сёння знайсці сваё месца, сваю дарогу, зразумець сэнс свайго жыцця, слухаючы гэтае слова. Малодшы сын выбірае дарогу свабоды. Свабоды, которую ён сам для сябе акрэслівае. Зацесным было яму ў доме айца. Не хапала гэтага выбару, трэба было слухацца, рабіць тое, што кажа айцец. Хоча жыць па-свойму, не так, як кажа айцец. Звяртаецца і кажа: дай мне частку маёй маёмасці. Мая свядомасць, што тое, кім ён ёсць і што мае, усё дае айцец. Тое, кім ён ёсць і тое, што ён мае, усё дае яму айцец. Усё гэта павінна служыць дзеля развіцця поўнага шчасця. Але чалавек, гэты малодшы сын, выбірае дарогу гэтай фальшывай свабоды. Сапраўды, адыходзіць у далёкі край. І там пачынае растрачваць сваю маёмасць, жывучы распусна. Гэтае слова распуста не заўсёды трэба аднесці да нейкіх такіх справаў, звязаных з нарушэннем 6-й запаведзі. Гэта значыць, чалавек напаўняе сэрца сваё тым, чым мае жаданні. Усё, што яму уздумаецца, усё гэта ўкладае ў сваё жыццё, ў сваё сэрца, усё тое, што падказвае гэты свет у тым краі, гэтым корміць сваё сэрца. Прыходзіць час, калі настае вялікі голад. Гэта сапраўды вялікія вобразы, которых ужывае евангеліст. Вялікі голад – гэта не толькі справа таго, што бурчэла ў жываце і не хапала яды. Вялікі голад звязаны з тым, што пасля такога стылю жыцця ён адчувае сябе пустым, не напоўніў сваё сэрца тымі рознымі прыемнасцямі, справамі, которые сам сабе выбіраў, которымі думаў, што сапраўды здабудзе шчасце. Гэты вялікі голад вядзе да таго, што ён зводзіць сябе да ўзроўню жывёлы. Як прыпавесць кажа, нанімаецца да аднаго жыхара, который паставіў яго пасвіць свае свінні. Нават на гэтым узроўні ён не можа накарміць сябе тымі стручкамі, што елі свінні, бо ніхто не даваў іх яму. Гэта у духоўным плане чалавек, который настолькі глыбока увайшоў у грэх, у такі грэшны стыль жыцця, што ён звёў сам у сябе да ўзроўню жывёліны. Маючы ў сабе людское сэрца, которое хоча любові, шчасця, паўнаты, паводзінамі сваімі чалавек паказвае, што ён не чалавек, не сын, а нават не слуга. У гэтым часе нястачы, найбольшага, можна сказаць, маральнага і духоўнага дна, важным з'яўляецца памяць. Памяць аб тым, што ў доме айца майго нават слугі, найміты, ядуць удосталь хлеба, а я тут гіну з голаду. Гэта для нас, для кожнага з нас, памяць аб тым, што ёсць дом айца, ёсць святы касцёл, у якім для кожнага з нас знойдзецца і ёсць месца, дзе можна наталіць голад сваёй душы праз святыя сакраманты, праз споведь, святую камунію. Што трэба зрабіць? Устану і пайду да майго айца. Устану і пайду. Звярніце увагу, ад самага пачатку Бог Айцец не забірае, не абмяжоўвае нашай свабоды. Бог не хоча, каб мы грашылі. Бог хоча, каб мы былі шчаслівымі, святымі, поўнымі. Але калі чалавек уваходзіць на дарогу граху, вельмі баліць гэтае сэрца айца. Ён хоча аднаго – ратунку нашага збаўлення. І таму чакае. Пакорна, цярпяліва чакае, калі кожны з нас устане з граху свайго
і пройдзе гэтую дарогу да споведзі. Часамі бывае гэта вельмі проста. Паводле нашага стылю, раз у месяц, раз на паўгода, можа раз на год хто спавядаецца. А часамі займае гэтая дарога даўжэйшы час. Важным з'яўляецца тое, каб устаць і пайсці. Сёння Слова Божае пытаецца, ці хочаш гэта зрабіць. Падчас гэтага вялікага посту, рыхтуючы сваё сэрца на спатканне з Хрыстом з мёртвых паўсталым. Устаць і пайсці на спатканне з Богам, з Божым сэрцам поўным любові, у споведзі, у сакраменце Святой Камуніі. Будзем мець на гэтым тыдні рэкалекцыі. Добрая нагода, якую стварае Касцёл, каб сапраўды у гэтым часе выслухаць Божае Слова і паяднацца з Богам. Ніхто іншы за мяне гэтага не зробіць. Тое найпрыгажэйшае спатканне любячага, чакаючага айца, бацькі, які першы заўважыў свайго ж сына, выбег, кінуўся на шыю, пацалаваў яго. Такая дынаміка Божай любові. Бог хоча збаўлення і Бог робіць усё, калі бачыць гэтую нашу добрую волю. Чалавек можа сказаць адно: я не варты, я ніхто. Я не магу быць тваім сынам, прымі мяне хоць бы сваім нявольнікам, сваім рабом, наймітам. Бог глядзіць інакш. Ён хоча і вяртае нам поўную годнасць Божага дзіцяці. Дае нам усё, што патрэбна, каб адчуць сябе ізноў любімым, каханым чалавекам, который патрэбны і варты ў вачах Пана Бога. Гэта сэнс з мёртвых паўстання, якое здзяйсняецца ў маім сэрцы. І гэта таксама тая вялікая таямніца майго паяднання, глыбокага, духоўнага, сардэчнага паяднання з Богам. Да гэтага імкнемся. Касцёл заахвочвае, каб гэта мы адкрылі і хацелі ў сабе перажыць менавіта такое спатканне. Не можна не заўважыць яшчэ аднаго сына. Гэта той другі, старэйшы, верны, который заўсёды захоўвае наказы, который знаходзіцца ў доме айца. Верны, але зайздросны. Калі пачуў аб тым, якая вялікая Божая міласэрнасць, не хоча ўвайсці ў дом, не хоча ўвайсці ў Божую любоў. Чаму не хоча? Таму, што сам не прабачыў. Сам не прабачыў гэтаму свайму брату, не называе яго братам сваім, только называе праз айца тваім сынам. Ён адрокся ад свайго брата. Слова Божае вучыць нас сёння вялікай пакоры і міласэрнасці. Каб мы, менавіта, можа, тыя, хто увесь час верна трываем пры Пану Богу, калі бачым дарогу на вяртання братоў і сясцёр нашых, каб мы не зайздросцілі ласкі Божай. Каб мы, наадварот, зрабілі ўсё сваёй малітваю, прыкладам, словам сваім, каб заахвоціць, каб прывесці іх да Пана Бога. Гэтая вялікая міласэрнасць, Бог Айцец выходзіць і да гэтага сына свайго. Тлумачыць яму, паказвае яму дарогу, паказвае, што яго сэрца, яно настолькі вялікае і поўнае, што кожны знойдзе там сваё месца. Свята Великадня, да якога мы рыхтуемся, гэта свята яднання сэрцаў. Сэрцаў, которые паяднаныя з Богам і паміж сабою, чалавек з чалавекам. Хочам і мы гэты час, который яшчэ перад намі, добра выкарыстаць. Перш за ўсё дзеля асабістага навяртання. Чарговы раз. А можа, для некага гэта будзе першы раз. Не ў жыцці, але першы раз у такой любові, у такой скрусе, пакаянні. Але таксама няхай будзе гэта час такой асаблівай заахвоты. Каб мы паглядзелі навокал і падумалі, каму я магу памагчы, паяднацца з Богам. Няхай добры Бог вядзе нас да сябе. Няхай адкрывае нашыя сэрцы, датыкае, і няхай кожны з нас паўстане з гробу нашых грахоў. Амен. Адказваючы на Божае Слова, вызнаем нашу святую веру.
веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, Павлове Писание, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийти у хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и шагаю воскрешением померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Як марнотравные дети, просим милосердного Отца, які ёсць у небе. Молімся за паўсюдны касцёл, каб пабожнае жыццё вернікаў сведчыла пра яго святасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жыхароў нашай краіны, каб з Божай дапамогай яны змаглі пазбавіцца сваіх заган. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія заблукалі ў жыцці, каб як мага хутчэй яны вярнуліся да міласэрнага Айца, які іх шукае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб Бог прыняў іх да сябе з айцоўскай любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы заўсёды вярталіся да міласэрнага Айца, які нам прабачае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просячы о Божым благаслаўленні, аб усіх патрэбных ласках і дарах Духа Святого для Максіма з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, Ты даеш прытулак усім марнатравным сынам. Прымі просьбы Тваіх усыноўленых дзяцей праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Спел номер 314. Жив в небе
Сына Своего отдал, как кожный, кто Яго верит, жив в небе вечно. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой и належной пошаной складать ее за збавление всего свету. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святого Хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа в хвале. Panie, uspamiнаючи звалчую муку Твоего Сына, а так само Его цудоўнае ў воскресенні ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами.
и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Сыне, трэба цешыцца і весяліцца, бо брат твой гэты быў мёртвы і ажыў, і прапаўшы, знайшоўся. Тело Христа. Тело Христа.
приходить у своей любови. Спев номер 188. Ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, Иисус Христе, будь со мной, Иисус Христе, вяди меня, ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, Иисус Христе, будь со мной, Иисус Христе, вяди меня. Ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, ай, сироженя, не твоя святая кровь, ай, пироженя, не твое святое тело, Иисус Христе, будь со мной, Иисус Христе, вяди меня. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного чоловіка, який на гэтый свет приходит. Освятли наши души зяннем Твоей ласки, как думки наши были згодные с Твоей волей, и как мы щирым сердцем Тебе любили. Праз Христа, Пана нашего. Послухайте, об'яви, будь ласка. Дорогие парафіяні, шановні гості нашої парафії, сердечно і щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву. Дякуємо вам за складені ахвіраванні, так само за всіляку оказану допомогу, за ваші служення. Дякуємо так само за ахвіраванні, складані на будову нашого костьола. Може, некалькі слов на гэтую тему. У мінулым годзе на пачатку, чи так, на пачатку мінулого года знайшлі мы фірму новую, генерального подрядчика, который будзе весці, чи вядзе ўжо
будаўляныя працы, пасколькі нейкі час яны не вяліся, трэба было зрабіць некалькі экспертыз, і которые выявілі, што, мягка кажучы, тое, што пабудавана, не заўсёды і не ўсюды добра пабудавана. І таму цяпер працы будаўляныя звязаны з тым, што некаторыя справы трэба там зрабіць, дарабіць, перарабіць. Займаемся перш за ўсё тым, што з'яўляецца фундаментальным, гэта значыць фундаментам, гідраізаляцыі фундаменту. Гэтыя працы дабягаюць ужо заканчэння, давядзеннем электрычнасці. І таксама ўжо скора распачнуцца працы, которые звязаныя з усталяваннем, пракладкай і падлучэннем до каналізацыі. Результату мы не убачым роўненькі пясок, але гэта тыя грошы, на которые мы цяпер сабіраем, которые патрэбныя, каб сапраўды далей потым уверх будаваць надзейна і грунтоўна. Яшчэ раз вельмі сардэчна дзякую вам за ўсе ахвяры. У нашай капліцы ў часе Вялікага посту адбываюцца пакутныя набажэнствы, на которые мы запрашаем усіх. Крыжовы шлях кожную пятніцу ў 10:30 і о 19 гадзіне, крыжовы шлях для дзяцей у суботу о 13 гадзіне. Песні жальбы спяваем у нядзелю перад імшой святой о 9 і о 12 гадзіне. На гэтым тыдні у нашай парафіі адбудуцца великапостныя рэкалекцыі ад чацвяргу вечарам да нядзелі улучна, ад 3 до 6 красавіка. Гэтыя рэкалекцыі правядзе ксёндз Ян Рамановскі, ён служыць як прэфект міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні, а план нашых рэкалекцый можна знайсці або на дошцы аб'яваў, альбо таксама на нашым інтэрнэт-сайце Ян Бай. У часе Вялікага посту заахвочваем усіх паклапаціцца пра сваіх блізкіх, хворых, которые не могуць самі прыйсці да касцёла, паспавядацца і прыняць святую камунію, каб запрасіць святара з сакраментамі ў дамы хворага. Кожную аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую імшу мы запісваем у сшытку, а ў кожную сераду мы памятаем пра нашых дабрачынцаў, ахвярадаўцаў, молячыся праз заступніцтва святога Юзафа. Па благаслаўленні мітрапаліта Мінска-Магілёўскага штодзённа падчас Вялікага посту ў 7 касцёлах Мінска па чарзе адбываецца адмысловае набажэнства з выстаўленнем Найсвяцейшага сакраменту, спевам традыцыйных песняў жальбы і тэматычным разважаннем. Усе падрабязнасці можна знайсці на дошцы аб'яваў, таксама на інтэрнэт-старонцы нашай. Ёсць новы нумар часопісу «Аве Марыя», запрашаем, заахвочваем да чытання каталіцкай прэсы. Ужо трываюць падрыхтаванні да нашага велікоднага кірмашу, які адбудзецца у нядзелю пальмовую. Запрашаем, заахвочваем, хто хацеў яшчэ дапамагчы ў справах арганізацыйных чи іншых, звярнуцца асабіста да спадарыні Чаган Людмілы. 10 мая 2025 года у архікафедральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі ў Мінску плануецца ўдзяленне прэзбітарскага пасвячэння дыякану Александру Шыманскаму, который паходзіць з нашай парафіі і цяпер адбывае дыяканскую практыку ў кафедральным касцёле. Калі б хто ведаў аб нейкіх перашкодах, абавязаны паведаміць свайго ксяндза пробашча. Гэта ўсе аб'явы. Усім вам, дарагія браты і сёстры, хто святкаваць будзе чи святкуе дзень нараджэння, свой свята, юбілей, складаем найлепшыя пажаданні. Жадаем Божага благаслаўлення, патрэбных ласк, святла Духа Святога, супакою, радасці ў сэрцы. А таксама жадаю кожнаму з нас, каб гэты час Вялікага посту, который яшчэ маем перад сабою, быў сапраўды часам паяднання з Богам, з нашымі блізкімі, каб святуючы Вялікдзень мы былі людзьмі, которые маюць адкрытыя сэрцы, каб прыняць Божую ласку, каб з любов'ю прыняць другого чалавека, бо толькі тады гэтыя святы будуць сапраўднымі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Магутны Божа, узглянь на тых, хто ўзносіць да Цябе свае малітвы. Падтрымлівай нямоцных, ажыўляй сваім святлом блукаючых у смяротным змроку, каб міласціва збаўленыя Табою ад усяго злога, з Тваёй дапамогай дасягнулі найвышэйшага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале,
нас у змаганні, будь з нам обороною, супроць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія нас убудушнують по свете. Аминь. Najświętejsze serce Jezusa, Zmiłuйся над нами, беззаконное сердце Марии, будь з нашим праведником, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас.